Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Як многа вакол нас таленавітых людзей, знаёмых і незнаёмых. Насамрэч, мы так мала ведаем пра іх чарговыя творчыя дасягнення, а штосьці так і застаецца таямніцай. Нядаўна ў мае рукі трапіў новы зборнік вершаў Надзеі Салейка «Слоніма». Яго назва «В разомкнутом круге». Я атрымаў яго з аўтографам аўтара. Вырашыў, што будзе не кепска зрабіць перадачу. Тое, што вы пачуеце, наш сумесны плён, радкі аўтара і мае разважанні. Спадзяюся, што ў мяне атрымаецца не толькі перадаць змест, але і інтанацыю сэрца. Мы быццам паразмаўляем з аўтарам, а наш дыялог будзе мець актуальную назву «Мая Беларусь». Далучайцеся. Вы ведалі, як нараджаюцца вершы? У Надзеі Пятроўны ёсць адказ на гэта пытанне. Из обрывка чьих-то фраз, из ночей бессонных, взмаха рук, движения глаз, из того, что помнишь, из того, что на весах завтра снегом ляжет, за тебя, что и в веках ни один не скажет. Мы з вами унікальныя ўдзельнікі падарожжа пад назвай «Жыццё». На нас працуе ўсё. Урокі і прыклады вакол нас. Наколькі яны акажуцца жыццяздольнымі, убачым. Я згодны з Надзеяй Пятроўнай. Мы нясем адказнасць за дадзенае нам звыш. Нашы таленты і магчымасці неабходна максімальна выкарыстоўваць. Кожны музыкант, пастар, аўтар кнігі ці паэт спадзяецца, што яго праца не будзе дарэмнай, а менавіта слова, твор ці верш паўплываюць на розум, сэрца і жыццё кагосьці. Думкі паслужаць камусьці нейкім арыенцірам ці выйсцем. Мне расказалі гісторыю пра дзяўчыну, якая расчаравалася ва ўзаемаадносінах са сваім маладым чалавекам. І вось з такім сэрцам яна трапіла ў музычную краму. Там, у калонках, спяваў Андрэй Макарэвіч. Гучала кампазіцыя «Свяча». Гераіня нашай гісторыі пачула словы «И пусть сегодня дней осталось мало, и выпал снег, а кровь не горяча, я в 100-й раз опять начну сначала, пока не меркнет свет, пока горит свеча». Дзяўчына падумала, калі чалавек у 100-й раз пачынае спачатку, значыць, атрымаецца і ў мяне. Нам вельмі цяжка уявіць сабе, якую службу саслужаць тыя ці іншыя нашы словы, але з Божай дапамогай яны сапраўды працуюць. Вось чаму Надзея піша: «Из написанных строк сквозь тернистое время проросло бы хоть что-то, дающее семя, хоть бы малый в пыли не истлел уголек, а который, листая, кто пальцы обжег». Чаму? Таму што за словамі на паперы стаіць жывое сэрца чалавека, які хоча быць карысным. Мне вельмі падабаўся адзін верш са зборніка. На мой погляд, не трэба яго ўспрымаць так, быццам аўтар узвышае сябе і выносіць прысуд іншым. Адбываецца іншае. Вы, напэўна, сутыкаліся з нечым падобным. Чалавек сваімі словамі і ўчынкамі прымушае нас шкадаваць і клапоціцца пра яго. Вось якімі словамі гэту думку выказала Надзея. Послухайте, калі ласка, верш «Среди живых и мертвых». Я хожу среди людей, средь простых и гордых, но мне кажется, скорее средь живых и мертвых. Кто-то видит добрых, злых, слабых, сильных, твердых, кто-то щедрых и скупых, я живых и мертвых. Шляпы, зонтики, платки, платья, куртки, шубы, туфли, варежки, носки, брови, уши, губы, аромат парфюма, шик, лесть и благовония,
У меня же сердце крик в сжавшейся ладони. Не могу спокойно спать, жить в хоромах теплых, буду руки воздевать, слишком много мертвых. Надзея моліцца за тых, хто страціў альбо яшчэ не знайшоў сапраўднае шчасце. Колькі вакол нас людзей, якія быццам жывуць. Гэта не толькі суседзі і супрацоўнікі, але і нават нашы сваякі. Разам з тым, малітва – гэта не толькі падтрымка другога чалавека, але і праца з уласным сэрцам. Гэта барацьба за сучаснае і будучае. Маліцца – быццам дыхаць поўнымі грудзямі. Тэму малітвы уздымае Надзея Салейка ў наступным вершы. «Мир одиночества души, там тихие звуки, блеклые краски. Кто говорит со мной в тиши, где лицемерия сняты маски, где стерты тени суеты, где занавешены печали вчерашних дней, и знаешь ты, слова уместны здесь едва ли. Как их весомость неверна, как ненадежна их опора, еще вчерашняя цена достигла стоимости ссора. Как проржавевший напрочь грош, купить сумеешь что, едва ли. Похожи все слова на ложь в небесном тронном зале». Перад Богом не толькі нашы ўчынкі, словы, але і сэрца. Наша сэрца – тое, што непакоіць Господа. Мудры Саламон, калі прысвячаў Господу Іерусалімскі храм, маліўся: «Няхай будзе сэрца ваша цалкам аддадзена Господу Богу нашаму, каб хадзіць паводле пастановаў ягоных і захоўваць запаведзі ягоныя, як сёння». Аддадзенае сэрца можна праверыць праз наша стаўленне да жыцця. Згадзіцеся, колькі прыходзіцца чуць розных слоў. Наваколле незадаволенае жыццём. Так цяжка, так дрэнна. Калі штосьці падобнае авалодвае намі, неабходна прыгадваць птушак. Так рабіў Хрыстос. «Паглядзіце на іх, – казаў Господ, – і вы ўбачыце прыклад Божага клопату». Вось і ў Надзеі ёсць верш пад назвай «Балада о гарадском вараб'е». Ёсць у ім штосьці павучальнае. «Воробьиная душа, серую заплаткой, за душою ни гроша, даже на перчатке. На гастролях соловьи, что с них, иммигранты, петь зимою за рубли не по их талантам». А бывалый воробей, оптимист, поймите, не найти его вернее, даже не ищите. За проворную метлой радуется крохам скромный маленький герой, не привыкший охать. На Канарах разносол он чужбине не приемлет, у контейнеров нашел обетованную землю. Кажуць, што рыбка шукае глыбокае месца, а чалавек лепшае. Мы на працягу свайго жыцця імкнемся знайсці свой куток пад сонцам. Мы паглядваем у замежны бок, і нас уражвае жыццё іншых. А як мы ставімся да месца, дзе мы нарадзіліся? Ці ёсць Беларусь, лепш сказаць, людзі, якія тут жывуць у нашым сэрцы? Апошні верш нашай сённяшняй размовы мае такую ж самую назву, як і наша гутарка «Моя Беларусь». «Каюсь, о Господи, каюсь, как хлеба прощения прошу, каюсь и не отрекаюсь земли, по которой хожу. Из дальних дорог возвращаюсь, я здесь и упав поднимусь, лучом от нее отражаюсь, святая моя Беларусь. Шедших века перед нами, видя слезы, узнаю, каюсь душой, не устами, словно стою на краю. За малость слова не считаю, но с ней под ветрами склонюсь, я знаю, что ангелов рая услышит моя Беларусь. Знаю, о Господи, знаю, роняя слезами росу, знаю, цветы обнимая, в объятиях землю несу. С бескрайностью звездной смешаюсь, и руки скрестив обнимусь. Поймите, что я не прощаюсь, бессмертные мы, Беларусь. Кажуць, дзе чалавек нарадзіўся, там і спатрэбіўся. Аднак веруючы чалавек не абмежаваны нацыянальным пашпартам. Нашым жыццём кіруе не канстытуцыя краіны, не пачуцці прыхільнасці да родных мясцінаў, не сваякі і сябры, якія нас абкружаюць, а Господ і яго слова. А ў Бібліі напісана, што наша сапраўдная краіна нематэрыяльная і тэрытарыяльная. Господ даручае нам жыць ім, з ім, і дзеля ягонай славай кожны дзень нашага зямнога жыцця, нягледзячы на тое, дзе мы знаходзімся.
Гэта сапраўдная свабода і шчасце. Пра такіх беларусаў і такую Беларусь мы марым і молімся. Колькі сонца з нябёс, колькі птушак в паветры тваім, колькі ціхіх азёр захапляе прасторам сваім. Для мяне ты адна, і з табой назаўжды застаюсь. Свет цудоўны нябёс, шчасця радасны лёс Беларусь. Ночы цень праходзіць над тваёй зямлёй, зноў я бачу свет над табой. Беларусь, Беларусь, Богом ты дана адна нам, Беларусь, Беларусь, Беларусь. Шчасця, радасці жадаю, сэрцам шчыра я кахаю. Ціхі шелест лясоў, водар свежы палёў і лугоў. В сэрцы я прынясу да цябе цеплату і любоў. Для мяне ты адна, і з табой назаўжды застаюсь. Свет цудоўны нябёс, шчасця радасны лёс Беларусь. Ночы цень праходзіць над тваёй зямлёй, зноў я бачу свет над табой. Беларусь, Беларусь, Богом ты дана адна нам, Беларусь, Беларусь, Беларусь. Шчасця, радасці жадаю, сэрцам шчыра я кахаю. Шчасця, радасці жадаю, сэрцам шчыра я кахаю. Беларусь, Беларусь, Беларусь. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.